Лукачысты паставілі за мэту стварыць падкантрольны рух на стадыёнах краіны. Сённяшнія кіраўнікі дынамаўскага руху людзі не аўтарытэтныя, але яны са старога руху. Падчас падзей 2020 года беларускія ультрас ладзілі байкот праз беззаконне вакол выбараў. Шмат хто з актыўных заўзятараў упісаўся ў рух за перамены. Напярэдадні выбараў некалькі рухаў зрабілі на трыбунах палітычныя акцыі. Цягам 2021 і 2022 гадоў ультрас адмаўляліся вяртацца на трыбуны, але здараліся акцыі за мяжой. У гэтым годзе на трыбунах у Беларусі сталі з'яўляцца новыя фаны. У пачатку 2023 года да аднаго з хлопцаў з банды прыйшлі КДБшнікі. Наш хлопец меў ключ ад каморы на Дынама-Юні, дзе захоўваліся банеры. Зразумела, што гэбэшнікі іх канфіскавалі. Цяпер гэтыя банеры зноў аказаліся на трыбунах. То бок мусара іх перадалі цяперашнім фэйкавым фанатам. Я не ўяўляю ніводнага адэкватнага хлопца, хто б узяў у рукі банер, які быў скрадзены ментамі і зараз перададзены падкантрольным.